паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога. Пахвалёны Езус Христос, паважаныя радыёслухачы, Радыё Марыя вітае вас на нашай штомесячнай праграме «Голас паклікання». Першы чацвер месяца мы заўжды праводзім у выдатных кампаніях і размаўляем аб тым, адкуль у нас на беларускай зямлі бяруцца святары. І сёння ў мяне ёсць, Марына пакуль што-то не паказвае таго, хто ў мяне сёння ёсць, бо я хачу спачатку спіс пачаць чытаць, а вы, можа, на якім трэцім пункце здагадаецеся, хто гэта ёсць, а потым мы вам яго пакажам. Гэта будзе у нас такая ігра. Ксёндз канонік. Здагадаліся? Не, пакуль што не здагадаліся. Магістр ліцэнзіат. У мяне скарочана напісана маг ліцэнзіат, і ведаеце, калі б яно засталося са словам маг, я б таксама падумала, што адпавядае. Пробашч парафіі. Тут уже можна паказваць. Пробашч парафіі на Затой Горцы. Прэс-сакратар канферэнцыі каталіцкіх біскупаў, дырэктар моладзевай місіі «Чыстае сэрца» і гэтак далей. Паважаны ксёндз канонік Юрый Санько. Вітаю вас, хвала Христу. Хвала навекі, вітаю вас таксама. Мы нікому не скажам, што цяпер у нас ранак. Няхай думаюць, што гэта вечар. Гэта можна не запісваць. Няхай застаецца. Сёння у нас будзе гаворка аб тым, як вы сталі святаром. Мы адкінем у бок усе тыя тэмы, якія нас сёння зранку хвалююць, бо ў нас ужо ёсць аб чым размаўляць зранку, навалілася і гэтага, і таго. І тэма для асобнай перадачы. А сёння мы будзем размаўляць аб тым, як вы былі маленькім. Бо цяпер ён зусім не маленькі, ведаеце. Займае такое добрае месца ў нашай студыі. Ксёндз Юрый, скажыце, калі ласка, якая з вось гэтых вашых постацяў вам найбольш дарагая? Безумоўна, канешне, тое, што могу быць людзьмі, тое, што з'яўляюся святаром, таму што і дырэктарам можа быць светскі чалавек, моладзевай місіі «Чыстае сэрца». Нават прэс-сакратаром можа быць светскі чалавек, і ў шматлікіх краінах так і ёсць. Але пробашчам парафіі можа быць толькі святар. І, канешне, безумоўна, служэнне для людзей – гэта тое найдаражэйшае, што мае кожны святар. Таму што кожны з нас, калі ішоў у семінарыю, ён не думаў быць адміністратарам, працаўніком курыі, не ведаю, судоў касцёльных. Кожны з нас ішоў у семінарыю, таму што ён адчуваў пакліканне, каб служыць. І вось гэта тое найдаражэйшае, што можа быць. Але ж калі ўпершыню малады чалавек сутыкаецца з тым, што такое святарства, няўжо ж за гэтай прыгожай постаццю святара ля алтара ён бачыць менавіта тое, служыць людзям. Не толькі прыгожую карцінку, я так забегаючы наперад. Ведаеце, тут ужо можна распавесці пра маё сапраўды дзяцінства, які святар быў у маіх вачах, як у дзіцяці. У касцёл я пайшоў 9 гадоў. Моя бабуля хадзіла ў касцёл, але, можа, з таго, што мои старэйшыя браты не хадзілі, яна, можа, спрабавала іх вадзіць, але не атрымалася, таму што яны крыху старэйшыя за мяне. Таму яна не рабіла ніякіх намаганняў, каб там мяне прымусіць хадзіць у касцёл, але я адчуваю, што яна малілася за мяне. І калі мне было 9 гадоў, я пайшоў са сваім сябрам дзяцінства, з якім дагэтуль сябруем мы, у касцёл. Таму што ён пайшоў, яго ўся сям'я такая была больш веруючая. Вось. А мне было цікава. І па-сяброўску, канешне, гэта весела. І мы першы год хадзілі, нават на катэхезу не хадзілі, таму што мы проста наведвалі святую імшу, хадзілі на набажэнствы. А ўжо калі споўнілася 10 гадоў, восенню мы пайшлі на катэхезу. Яму было 8 гадоў, мне 10. І мы пачалі рыхтавацца да першай святой камуніі. У тыя часы была падрыхтоўка год. І ў 11 гадоў я прыняў святую камунію. І ведаеце, маё такое жыццё ў касцёле, яно не развівалася так, што цябе з дзяцінства адразу ў міністранты, ты там служыш пры алтары, пры святары. Святар заўсёды быў дзесьці далёка. Таму што мы не былі міністрантамі. Я стаў міністрантам толькі ў 9 класе. Значна пазней, чым як прыйшоў касцёл. І калі стаў міністрантам, безумоўна,
такое служэнне для людзей, таму што пробашч, які у той час стаў пробашчам, у нас была замена пробашча, і стаў ксёндз пралат Эдмунд Даўгіловіч Навіцкі пробашчам. Канешне, служэнне яго для людзей, яно зрабіла такі незвычайны адбітак у сэрцы. Таму што, напрыклад, нядзеля, і ён міністрантаў, такіх больш актыўных, заўсёды браў з сабою, каб яны дапамагалі ў служэнні. Нядзеля выглядала так, што у 8 раніцы мы выязджалі з Нясвіжа, ехалі ў Сейлавічы. Это вёсачка, якая недалёка ад Нясвіжа 10 кіламетраў. Пазней адтуль мы ляцелі ў Гарадзею. Там зараз ужо ёсць свой пробашч. Там была святая імша. Пазней мы адтуль ляцелі ў Нясвіж. У Нясвіжы была святая імша. Пазней ён нас забіраў на абед. А пазней мы ехалі яшчэ ў Сноў, і там раз у месяц ездзілі ў вёсачку такую пад Сновам, невялічкую каплічку на могілкі. А пазней вярталіся ізноў на імшу ў Нясвіж. То есть такі быў вельмі насычаны дзень. Сёння, канешне, напрыклад, той самай Гарадзеі ёсць святар, які даязджае да Снова. Вось. А ў тыя часы ён быў адзін на цэлы, можна сказаць, раён. Вось. І я бачыў і служэнне святара, але таксама самае галоўнае, што я бачу, што людзі чакаюць святара. Таму што, здаецца, невялікія адлегласці ад Нясвіжа, 10, 15, 20 кіламетраў, але мы не заўсёды прыязджалі на час своечасова, каб святар мог паспавядаць, каб святар мог прыняць людзей. Бывала так, што мы спазняліся, і бывала так, што мы спазняліся на паўгадзіны, на гадзіну. Вось, і людзі чакалі. І гэта для мяне было, канешне, самае такое, напэўна, вымоўнае. Тое, што людзі патрабуюць святара, тое, што сапраўды святара не хапае, святароў не хапае. Канешне, я ўдзячны ксяндзу пралату за тое, што ён стаў для мяне і дагэтуль з'яўляецца такім духоўным бацькам. Ён паказаў святарства не толькі, можа, з гэтага вонкавага боку, якое мы бачым. Малады, прыгожы святар, добры аўтамабіль, людзі ўсе любяць, шануюць. Не, ён паказаў святарства таксама з іншага боку. Мы шмат размаўлялі пра тое, што ты будзеш адзін вельмі часта, што тыя праблемы, якія ты перажываеш, імі не заўсёды падзелішся са свецкімі людзьмі, таму што яны проста па сваёй натуры іх не зразумеюць, напрыклад, адзінота, самотнасць, якіясьці крызісы духоўныя. Вось, людзі проста глядзяць на святара і думаюць, што гэта чалавек, які жыве без праблем, без клопатаў, а ён паказваў гэты адметны бок святарства. І ўжо тады я разумеў, што у святарскім жыцці павінна быць нястомная праца, духоўная праца, перш за ўсё. І ў 11 класе я ўжо ведаў дакладна, што я пайду ў семінарыю. Бацькі пра гэта яшчэ не ведалі, вось, але я ўжо ведаў, што пайду ў семінарыю і хачу сваё жыццё звязаць менавіта з касцёлам, са служэннем. Вось. І, канешне, моцна перажываў і за экзамены, і за тое, каб, як бацькі ўспрымуць. Таму што мама была хрышчана праваслаўнай, зараз яна, безумоўна, ходзіць у касцёл. І падтрымка бацькоў таксама, безумоўна, такая вельмі важны аспект, таму што яны мне сказалі: «Сынок, гэта твой шлях. Будзь дастойным чалавекам у сваім служэнні, на сваім жыццёвым шляху». Я ўдзячны бацькам за тое, што яны навучылі мяне чалавечнасці. У нас простая сям'я, бацькі шмат працавалі, таму што выгадаваць 3 сыноў у канец 80-х, 90-е годы вельмі складана. Не проста. Я думаю, што кожны разумее. Але яны навучылі гэтай чалавечнасці, шанаваць чалавека, шанаваць старэйшых, любіць адно аднаго. Вось гэты Божы закон, які мы вывучаем, які мы прымаем, стараемся жыць паводле яго, яны стараліся жыць паводле гэтага закону. Можа, не так часта тата адведваў касцёл, хоць ён быў католікам.
Вось, але ён ганарыўся тым, што ён католік, і гэта для мяне было таксама важна. Мама пазней таксама стала хадзіць у касцёл, таму што яна распавядала вельмі часта, што ў дзяцінстве яна наведвала касцёл. І я рэгулярна са сваімі сяброўкамі, і я упэўнены, што у тым, што яна была хрышчана ў царкве, таму што не было касцёлаў. Вось, але бацькі хацелі, каб яна была хрышчана, як людзі веруючыя. Вось. Зараз мама адведвае касцёл. Тата ўжо заступаецца і дапамагае мне з нябёсаў. Вось. Што такое святарскае служэнне і пакліканне? Ведаеце, Ян Павел II сказаў прыгожа, што гэта дар і таямніца. Але гэта таямніца, якую ты адкрываеш, будучы святаром 13 гадоў, якую ты зноў і зноў для сябе аднаўляеш. Гэта не нешта, таксама як і наша вера, гэта не нешта статычнае, што раз сабе вырашыў, сказаў: «Всё, я буду святаром, хачу быць святаром, буду служыць Богу і людзям, і ўсё». Не, кожны дзень. І таму я таксама ўдзячны, што і гэты запіс нашай перадачы адбываецца раніцай, таму што складана з тых усіх абавязкаў, якія існуюць, знайсці час, каб вось так вырвацца на гадзіну. Таму дзякуй вялікі, што вы так настойліва мяне запрасілі, таму што дзяленне і сваімі перажываннямі, сваімі пачуццямі гэта таксама вельмі важна для святара, каб было гэтае сведчанне веры, пазнання Бога. Вось. І таму, будучы святаром ужо нават, кожны дзень ты аднаўляеш сваё пакліканне. Ты зноў і зноў кажаш, што я святар. Калі мне было 10 гадоў святарства, я перажываў вялікі крызіс. Я першы раз так публічна, можа, пра гэта кажу. Я не ведаў, што казаць людзям. Гэта найгоршае, што можа быць у жыцці святара. Я не ведаў, чым я магу падзяліцца, як я магу служыць людзям. Я не ведаў, як мне будаваць казанні, І гэта быў такі сапраўды, такая цёмная ноч душы. Я не кажу зараз пра тое, што я там думаў ніколі не думаў пакінуць святарства, ніколі. Але я хваляваўся з таго, што я зразумеў, што я ўжо, як той, хто павінен весці, не магу гэтага рабіць. І Бог благаслаўляе, канешне. Калі ты шукаеш Бога, Бог заўсёды дазваляе табе сустрэцца з ім. І ў маім жыцці адбыліся вялікія перамены. 24 снежня у вігілію Божага нараджэння Бог забірае мае страхі. Абсалютна ўсе. Ён перамяняе маё жыццё і кажа, што ты маеш адно заданне — быць святаром і служыць людзям. Няхай гэтыя страхі не перашкаджаюць табе ў тваім служэнні. Мы ў парафіі пачалі вывучаць святое пісанне. Вось у гэтым годзе ўжо з осені ўжо 4-й год пачынаецца, як мы вывучаем. І я заўважу, як пачаў перамяняцца я, як пачала мяняцца парафія, і я сёння ведаю, што сказаць людзям. І гэта вялікая радасць, таму што Бог зноў і зноў напаўняе цябе тымі дарамі і ласкамі, якія неабходныя людзям. І сёння зноў і зноў людзі прыходзяць да цябе, як да святара, за падтрымкаю, за словам. І якая ж вялікая радасць, што ты маеш што сказаць. Таму што Отец Дмітрый, праваслаўны бацюшка, такі быў нясвіжы. Ён быў таксама на маёй прыміцыйнай святой імшы. Это былі такія два патрыархі нясвішчыны, ксёндз Гжэгаш Каласоўскі і Отец Дмітрый Хмель, якія вельмі моцна сябравалі, якія былі сапраўднымі пастарамі таго часу, якія не размаўлялі пра тое, хто праў, хто вінаваты, яны проста служылі людзям. І трэці сябар у іх быў, які заўсёды прыязджаў да іх з Пінска на матацыкле, кардынал Казімір Свёнтак. Канешне, ксяндза Гжэгаша не было ўжо, Каласоўскага, ён памёр 90-е гады. Але я запрасіў гэтага святара на сваю прыміцыю. І ён сказаў мне такія важныя словы, якія засталіся ў маім сэрцы. Няхай
ні адзін чалавек, які прыйдзе да цябе, не будзе не выслуханы. І дзякуючы Богу, сапраўды я стараюся служыць так, каб кожны чалавек быў выслуханы. І здаецца, часам проста ты ляціш, ты ўжо павінен быць у двух іншых месцах. Вось, і ты спяшаешся, але прыходзіць чалавек, які ў гэтую хвіліну патрабуе святара. І ты знаходзіш для яго час. Это самае важнае для святара — знайсці для чалавека час. Вось. І таму вялікая радасць, што магу быць сапраўды святаром. Ужо Бог, канешне, будзе ацэньваць, наколькі выконваю тую місію, тое заданне, тую мэту, дзеля якой мяне паставіў сярод людзей, годна. Вось, але спадзяюся, што гэтае служэнне, якое прыносіць мне радасць, прыносіць радасць таксама і людзям. Я ўжо нават не ведаю, ці варта нам працягваць нашу перадачу. Вы ўжо ўсё самае важнае нам сказалі. Слухайте, а вось если такое здарылася, прыйшлі, вы кажаце, паслухаць кожнага, прыйшлі такія, ведаеце, мы жанчынкі любім там аб нечым паразмаўляць і аб надуманым паскардзіцца, аб тым, што насамрэч не варта нават абмяркоўваць. Як з такімі будзеце рабіць? Да чаго нам рыхтавацца? Ведаеце, такія сустрэчы бываюць вельмі рэдка, таму што людзі, прынамсі ў маёй парафіі, таксама шануюць час святара. Вось, яны шануюць час святара, і яны не будуць... гэта адчувальна. Я таксама шчыра кажу, я не буду там сядзець 1,5 гадзіны, выслухоўваць. Я кажу шчыра адразу. Ведаеце, калі пытанне можна адкласці на заўтра, давайте мы знойдзем час, каб і вы не хваляваліся, таму што вам так трэба ўсё дакладна распавесці, і каб я не хваляваўся, таму што мяне чакаюць у іншым месцы. Вось, і каб не было гэтай напружанасці ў размове. І для такіх размоў знаходзіцца час. Таму што это таксама важна. Калі чалавек прыходзіць, дзякуй Богу, што ў нас ўсё ж у людзей ёсць яшчэ вось гэтае пачуццё такога сакрум, святасці, да, і яны разумеюць, што не прыйдзеш са святаром, не будзеш са святаром абмяркоўваць там, тое, што зноў хлеб падаражаў ці грэчка там знікла ў магазине. Вось, яны прыходзяць больш за такімі інтымнымі справамі, духоўнымі. Шукаюць парады, задаюць пытанні. Вось, і таму, пакуль я не сустракаўся, каб не да мяне прыбеглі мае панічкі парафіянкі і сказалі, што вось ЖКХ дрэнна працуе, у нас там не падмялі, што нам рабіць? Такіх пытанняў не. Я, канешне, ведаю, што рабіць 115 і ўсё, заявачку пакінуць. Я ведаю, што ёсць шмат пытанняў цяпер, якія хвалююць грамадства беларуска, з якім яны, напэўна, звяртаюцца да святара. Вось што рабіць нам цяпер, як нам быць, як нам жыць, як нам увогуле сябе паводзіць, і ці варта нам супрацьстаяць таму, што цяпер адбываецца. На гэтае пытанне у вас таксама знойдзецца адказ? Можна да вас ісці? Канешне. Да кого ж ісці гэтымі пытаннямі? Таму што сёння, калі касцёл спрабуюць уцягнуць у палітыку, мы асабліва павінны быць апалітычныя. Таму што заданне касцёла быць святлом для свету. Мы і наша заданне сёння асаблівым чынам гэта малітва за нашу бацькаўшчыну. Пра гэта кажуць усе мітрапаліты, біскуп Юрый Сабуцкі вельмі часта адзначае. Таму што тое, што адбылося, і таго, што мы сведкі, гэта той незвычайны знак для нас, што мы сёння асаблівым чынам павінны аб'яднацца ў малітве. Таму што тыя перамены, трансфармацыя, якая зараз адбываецца, яна не палітычная, яна не эканамічная. Гэта 5-10 справа. Сёння адбываецца духоўная трансфармацыя. Сёння адбываецца нараджэнне нацыі беларускай, беларусоў. І сёння вельмі важна, каб мы атрымалі благаслаўленне, таму што Беларусь не была благаслаўлёная. Беларусь, яна была штучна ўтвораная дзяржава.
І прыйшоў той час, калі мы гатовыя прыняць гэтае благаслаўленне. І сёння вельмі важна, каб мы разумелі, што мы павінны распачаць будаваць на моцным фундаменце. А гэтым фундаментам з'яўляецца не слова чалавека, а слова Божае. І гэтым фундаментам з'яўляецца нашае супрацоўніцтва з Богам. І мы пра гэта павінны сведчыць, як людзі веруючыя, католікі, праваслаўныя, пратэстанты, юдэі, мусульмане. Мы сёння пра гэта павінны сведчыць нашай паставай, нашым жыццём, нашым словам, каб тое, што зараз адбываецца, той крызіс духоўны, які мы перажываем, таму што мы сёння пажынаем плады, сёння мы збіраем плёны нашага мінулага. Савецкі час, атэізм, бязбожжа, адсутнасць такога боязі Божай, аборты. Усё гэта сёння мы бачым у нашым грамадстве, як яно дзейнічае, як дзейнічае злы дух, які жадае падзяліць. Які жадае падзяліць і не дазволіць нам стаць чалавечнымі, стаць адкрытымі адно на аднаго. Вось. І калі вырашым гэтае пытанне, калі Бог благаславіць, і мы будзем годныя гэтага благаслаўлення, тады будзе ўзлёт і сацыяльны, і эканамічны, і парадак будзе ў палітыцы. Вось. Таму што наша бацькаўшчына гэта невялікая краіна, і тут вельмі проста ўсё правільна пабудаваць, таму што тыя каштоўнасці, той падмурак духоўнасці мы маем, і шмат святынь. Не хапае яшчэ святароў, канешне, але яны ёсць. Гэта ўжо не 60 святароў на ўсю дыяцэзію, а каля 500 святароў ва ўсёй Беларусі. У адным Мінску служыць каля 50 святароў. Гэта вялікая Божая ласка. І як мы будзем супрацоўнічаць сёння з гэтай ласкай, з гэтымі дарамі, гэта вельмі важна. А што, можа, яшчэ я такія лекі хачу з ксяндза Юрыя, уже карыстаючыся тым, што ён у нас тут у студыі сядзіць. Ну, напрыклад, вакол нас шмат такіх мадэрновых, сучасных, маладых і немаладых людзей, якія адмаўляюць наяўнасць Пана Бога і кажуць, вы ўсе не перашкаджайце. Што нам ім сказаць? Ведаеце, як іх заангажаваць так да нас? Гэта таксама нема леку якогасьці такой формулы, што я ж зараз скажу, што ведаеце, 2 прытопа, 3 падскока, і ўсе гэтыя людзі будуць у нас. Па-першае, гэта ўжо людзі дарослыя. І тое сведчанне, тая евангелізацыя, якую мы павінны здзяйсняць, гэта наша сёння непасрэднае заданне. Вось. Мы павінны сведчыць, можа, нават не словам, і тлумачэннем ім, што нашае жыццё мае сэнс, крыху іншы, чым яны сабе ўяўляюць. Вось. Не заўсёды спрацуе. Таму што калі людзі ўжо дарослыя, калі людзі маюць сваё меркаванне, вельмі часта яны баяцца адмовіцца ад свайго меркавання. Яны баяцца паглядзець на свет і знайсці якісьці іншы светапогляд, разуменне, існавання, мэту існавання, сусвету ў сябе. Гэта пытанні, над якімі трэба разважаць кожны дзень, над якімі трэба медыціраваць. А тут жыццё, маладосць. Вось. І таму у такіх выпадках найлепш, канешне, сведчанне. Сведчанне прыгажосці у вашым выпадку, вашай сям'і, радасці ў вашых дзецях, сведчанне таго, што, незважаючы на ўсе пытанні і праблемы, я напаўняюся тым каханнем, якое узмацняе маю сям'ю, якое я магу дзяліцца сваім мужам. Вось, гэта найлепшы прыклад. І людзі, которые глядзяць на вашу сям'ю, яны задумваюцца, а што не так у этой сям'і? Што яны тут? Чаму яны не такія, як усе? Усміхаюцца, давольныя, дзетак шмат, а яны радасныя жыццю.
Вось, і пачынаюць вас тады ўжо так здалёк пытаць, а чым вы займаецеся, дзе вы праводзіце свой вольны час. Мы на гэта нават можа не звяртаем увагі, вось, але так яно ёсць. Сёння людзі яны баяцца запытацца. Сёння нашае грамадства падобнае на такога вожыка, які весь у калючках, які думае, што ён усё добра робіць, але нешчаслівы. Паглядзіце, колькі нешчаслівых людзей, змучаных, дастаткова выйсці ў горад, праехаць у транспарце. Паглядзець, колькі людзей змучаных штодзённасцю, колькі людзей не бачаць сэнсу, радасці у тым, што яны робяць. Вось. І паглядзіце людзей, якія прыходзяць у касцёл, якія застаюцца пасля святой імшы, каб паразмаўляць пры касцёле, запытацца адно ў аднаго, як справы. Вось. Это зусім іншы падыход да жыцця, зусім іншае разуменне жыцця, зусім іншая цана ў жыцця. Таму што калі Бог дае нам жыццё, Бог не здарма дазволіў нам нарадзіцца тут і зараз. Не ва Францыі, не в Пальма-де-Майорка. Цікава, чаму такое размеркаванне А дзівоснае? 21 стагоддзі тут, у Беларусі, тут, у гэтым месцы, дзе мы так асаблівым чынам неабходныя, дзе ён жадае праз нас адкрыцца нашаму грамадству. Вось, і гэта наша заданне, гэта наша місія. Бог пажадаў зрабіць сабе жыллё у нашай дзяржаве. І таму ён пасылае нас, каб мы пазнавалі яго, каб мы адкрывалі яго ў сваім жыцці і дзяліліся радасцю гэтага быцця побач з Богам, на размове з Богам, на сустрэчы з Богам. І калі я разумею, што касцёл гэта не якісьці такі дадатак у маім жыцці. Калі касцёл гэта маё жыццё, не толькі як святар кажу, да? Калі вернік будзе жыць так, як касцёл гэта яго жыццё, вакол якога будуецца жыццё, сям'я, праца і гэтак далей, тады гэты чалавек на добрым напрамку ідзе. Тады гэты чалавек зможа сапраўды сведчыць аб той радасці свайго духоўнага жыцця, сваіх духоўных праблем, вырашэння гэтых праблем. Таму што сённяшні свет спрабуе паказаць, што касцёл гэта нешта такое састарэлае, неправільнае, сярэднявечнае. Вось. Дагэтуль многія людзі думаюць, што святар ён спіць у касцёле ў труне. Першае, калі сустракаюся з моладдзю, я кажу: так, першае, я каталіцкі святар, я не сплю ў труне. Такія ўсе здзіўляюцца, як так? Вось. А як жыве святар і гэтак далей? Вось. Таму маем цудоўнае заданне, маем цудоўную місію. Мы, як каталікі тут, як людзі веруючыя тут на зямлі, на нашай зямлі у 21 стагоддзі. Таму вельмі важна, каб мы адкрылі сваю місію. Тады і наша вера будзе нам прыносіць вялікую радасць і задавальненне з таго, што мы захацелі супрацоўнічаць з Богам. Вось, таму што Бог заўсёды хоча супрацоўнічаць. Бог гэта абсалютнае дабро, які жадае дзяліцца гэтым дабром. А чалавек ужо такі сам па сабе, у сваёй сутнасці ён заўсёды выбірае, што мне выбраць: дабро ці нешта іншае. І змагацца, і перажываць крызісы, ісці да псіхолагаў і гэтак далей. Вось. А Бог заўсёды напаўняе дабром і благаслаўленнямі. Я тут хочу падкрэсліць, што ў нас сёння чацвер і цяпер раніца. І мы з паважаным ксяндзом канонікам Юрыем Санько цалкам адэкватныя, свядомыя. І вось ранішнім чацвяргом у працоўны час размаўляем менавіта аб гэтым, аб тым, што рэальнае сапраўднае жыццё гэта ў нас у касцёле, а не тое, што вы падумалі там у тралейбусе, едучы на працу. Таму запрашаем, калі хто, напрыклад, нас бачыць, з тых, хто пакуль што не ў нашай каталіцкай супольнасці, ну, или ў хрысціянскай супольнасці. Таму што сапраўднае тут, так. Ну, ведаеце, тут зараз, каб мы не падумалі, што католікі самыя правільныя. Не, усе правільныя. Будзем цяпер пальцы загінаць, у нас шмат ёсць слухачоў з розных... Чалавек створаны па вобразу і падабенству Божаму. Чалавек мае тое, што яго адрознівае ад жывёльнага міру,
тое, што яго адрознівае ад сусвету. Чалавек створаны з душою і целам. І гэта кожны чалавек будзе шукаць сабе аўтарытэт. Кожны чалавек будзе шукаць у сваім жыцці якоїсь духоўнай моцы. Таму што гэта натуральна, таму што мы маем душу. І вельмі важна, каб мы ішлі ў правільным накірунку, каб мы не заблыталіся ў гэтым пошуку. Вось. І таму мы кажам, што касцёл – гэта месца, дзе мы сустракаемся з Богам. Вось. Многія скажуць, навошта святыня? Я сам магу самастойна паразмаўляць з Богам. Дома маліцца сонцу, можна яшчэ так кажуць. Я жартую, конечно. Ну, от бачыце, людзі могуць заблытацца і маліцца створаным рэчам, такім чынам вельмі моцна абражаць Бога, таму што Бог вельмі раўнівы. І першая запаведь, якую маем, не май іншых багоў апроч мяне. Вось. І калі казаць, працягнуць думку пра неабходнасць святыні, кажуць, навошта нам гэтыя святары, пасрэднікі, якія ёсць, я тут сам насам з Богам увайду ў кантакт і ўсё паразмаўляю. Бог у мяне ў сэрцы, неважна, якая канфесія, важна. Важна, каб мы жылі канфесійнай прыналежнасцю. Важна, калі я хрышчаны праваслаўным, каб я хадзіў у царкву і там спавядаўся і прачысцяўся, это важна. Калі людзі саграшылі грахом залатога цельца, і Маісей разбіў скрыжалі, адбылася вялікая пакута. Яны вельмі шкадавалі за гэты грэх. І калі ўжо не з такой радасцю Маісей пайшоў другі раз па скрыжалі пра 10 прамоў, вось, то першае, што сказаў Бог, каб зрабілі людзі, каб яны зрабілі мішкам, перанасны храм. Перанасны храм, які будзе сведчыць пра Божую прысутнасць тут, у гэтым матэрыяльным міры, пра яго прысутнасць. І таму святыня вельмі важная для нас. У нашым развіцці духоўным, у стаўленні індывідуальным святыня проста нам неабходная. Таму што яна нам паказвае тут і зараз аб Божай прысутнасці. У нашых праблемах, у нашай рэчаіснасці, у нашых вырашэнні нашых пытанняў, у нашых радасцях і горасцях. Святыня – гэта тое месца, дзе мы адрываемся ад штодзённай мітусні. Мы вернемся да яе. Таму, напрыклад, удзел у святой імшы. Мы вернемся назад да нашых праблемаў, але выйшаўшы пасля святой імшы, мы вернемся з іншымі думкамі, з іншым настроем, і праблемы па-іншаму будуць вырашацца тады. Ксёндз Юрый, я абавязана вярнуць нас у русло матэрыяльнае, бо час бяжыць, а мы яшчэ не ўсё пра вас даведаліся. Гэта таксама ёсць мэта нашай праграмы – пазнаёміць нашых слухачоў з нашымі паважанымі святарамі. Таму такі бліц-апрос напрыканцы. Адно пытанне, адзін адказ. Хобі ў дзяцінстве? Ой, я не смогу адказаць адным адказам. Ну, можна 4 тады. У дзяцінстве я ўдзячны бацькам, што яны мне так на сілу не застаўлялі куды ж хадзіць, там, напрыклад, у музычную школу гэта было папулярна, вось, на баян. Я займаўся і лепкай з гліны, я займаўся і ў вакальна-інструментальным ансамблі, іграў на бас-гітары месяц. Я хадзіў на танцавальны кружок, я займаўся баскетболам, я ездзіў на картынгах. Я добрае пытанне, бачу, задала. Вось, таму я стараўся пазнаць, ну, што мне цікава, якія ёсць у мяне здольнасці і таленты. Таму што... І я рады, што я змог і хадзіць, нават іграў на бас-трубе. Вось, таму што ў нас у школе быў такі гурток трубачоў, і я пайшоў на гэты гурток, мне далі бас-трубу. Вось, і мне пазней былі праблемы ў семінарыі, таму што праблема не ў тым, што я іграў на трубе, а праблема ў тым, што калі ты іграеш на трубе, ты па-іншаму бярэш паветра, набіраеш паветра, чым калі ты спяваеш.
І на першым курсе мне трэба было перавучвацца, браць паветра, удыхаць носам, каб яно не было такое халоднае, каб мае звязкі не застудзіліся. Таму што калі ты граеш на трубе, ты бярэш паветра ртом. Вось. Такія тонкасці. Такі цудоўны вынік нашай перадачы. Вось не ўсё тое, аб чым мы казалі дагэтуль, а пра трубу. Добра, калі б пра цяперашні час, што вас цікавіць яшчэ, акрамя ўсяго таго, аб чым мы цяпер казалі? Труба, баскетбол ці штосьці іншае? Так, я зараз, калі ёсць час, хвілінка часу, я езджу таксама, і мы сустракаемся з хлопцамі і гуляем баскетбол. Кожны панядзелак і сераду. Но ў гэтым годзе яшчэ, на жаль, не ўдалося мне знайсці хвілінку часу, каб паехаць і пагуляць у баскетбол. Ну, я люблю гэтую справу. Таксама, улічваючы сваю занятасць, можа, такую актыўную такую публічную дзейнасць, я пытаюся знайсці заўсёды таксама час, каб быў час для якогось спорту, таму што і праца з людзьмі, і праца з рознага кшталту пытаннямі паміж касцёлам і дзяржавай, якія трэба вырашаць. Эмацыйна чалавека ўсё ж яны так трымаюць у напружанні. І, напрыклад, спорт, ён дазваляе так крыху сябе прывесці таксама ў такую актыўнасць фізычную. Пазней па-іншаму вырашаеш пытанні. Якая прафесійная галіна згубіла ксяндза Юрыя? То бок, што бы абралі ў якасці прафесіі, калі б не падвярнулася вось гэтае, прабачце, тое, што ёсць цяпер? Да 11 класа ж былі якісьці думкі? Ведаеце, да 11 класа думак такіх не было, кім бы я быў. Это ў дзяцінстве. Паехаў з татай на працу, яго убачыў агранома, які едзе на ніве. Всё, буду аграномам, таму што ён ездзіць на ніве. Это, канешне, жарты. Ведаеце, разважаць, дзе б я быў бы лепшы, мне гэта не цікава, таму што я хачу быць лепшым зараз і тут у сваім служэнні. І прыкладаю шмат намаганняў, каб у гэтым удасканальвацца, таму што святар павінен недастаткова тых ведаў, якія ты атрымоўваеш у семінарыі. Хоць мы вучымся 6 гадоў, мы вучым шмат галін розных, філасофія, тэалогія. Гэтая дадатковая адукацыя, самаадукацыя, она павінна адбывацца нястомна. Таму у мяне ёсць дыплом юрыста, незакончаны дыплом ёсць у мяне журналіста. Шмат таксама навучаўся, нават зараз навучаюся, вывучаю святое пісанне дыстанцыйна. Святар павінен нястомна так удасканальвацца. Таму што, здаецца, чалавек не змяняецца, але змяняюцца выклікі часу. Змяняюцца тыя пытанні, нават вось пра тую моладзь, пра якую мы казалі. Гэта таксама пытанне сённяшняга часу. І мы павінны ведаць, што ім адказаць, на што паставіць акцэнты. І, канешне, святар гэта той, хто павінен шмат маліцца і гэта робіць, але гэта таксама святар, той, хто павінен мець адказ на ўсе пытанні. І вчора, калі мы размаўлялі з моладдзю на катэхезе на нашай пра мэту стварэння сусвету, чалавека, адна дзяўчынка сказала, што такое пачуццё, што ў касцёла ёсць на ўсё адказы, на ўсе пытанні адказы. Так павінна прынамсі выглядаць, каб касцёл быў прафесіяналам у розных галінах, таму што людзі патрабуюць адказу на пытанні, якія турбуюць іх у жыцці штодзённым, у працы, у камунікацыі адно з адным. Таму служэнне святара гэта нешта прыгожае, нешта цудоўнае, але таксама нешта такое і таемная, тары таямніца. Таму прашу і заўсёды прашу і парафіян, і нашых слухачоў прашу
аб нястомнай малітве за святароў. Бог благаславіў, і ў нас пры парафіі адбыліся місію ў мінулым годзе, 2019. І ўзнік новы малітоўны рух, жывы місійны ружанец, мэтай якога малітва менавіта за святароў і за новыя святыя святарскія і манаскія пакліканні. Вось, таму каму гэта цікава, пішыце ў рэдакцыю Радыё Марыя, атрымаеце мой кантакт і вы таксама далучыце да нашага ружанца. У гэтым ружанцу у нас ужо каля 400 чалавек, 20 ружанцовых. Прыгожа. Мужчына сярод іх ёсць? І мужчыны ёсць. Гэта рух, які так мае як бы цэнтр тут у нас у Мінску, у нашай парафіі, але разляцеўся і нясе сваё служэнне ўжо па ўсёй Беларусі. І першая сустрэча у нас будзе 10 кастрычніка. Гэта будзем адзначаць гадавіну узнікнення нашага руху. І, канешне, за пандэміі не маглі раней сустрэцца, і мы будзем запрашаць усіх, хто належыць да гэтага руху, на такую канферэнцыю, на Залатую горку, на святую імшу, на супольны ружанец. Вось, вядома, што не ўсе змогуць прыехаць, таму што па ўсёй Беларусі людзі знаходзяцца, якія моляцца за святароў, за новыя пакліканні. Вось. Але вось такі ўжо першы наш дзень нараджэння нашай такой новай супольнасці малітоўнай. Ён адбудзецца ўжо ў бліжэйшы час. Усіх святароў размеркавалі? Усім малітвы хопіць? Ёсць нейкі там спіс, графік? Спіс святароў гэта крыху іншы рух, гэта маргарыткі, дзе людзі моляцца за канкрэтнага святара. У нас такая ідэя нашага руху маліцца за ўсіх святароў, за біскупаў, святароў кансакраваных асоб, якія тут і зараз служаць у нашай бацькаўшчыне, за жывых і за памерлых. І вялікі акцэнт у інтэнцыі таксама зазначана, гэта малітва за новыя святарскія і манаскія пакліканні. То есть няма такой як бы точачнай працы, да, вось за гэтага святара. Не, ёсць у нас свая група у Вайберы, напрыклад, і там людзі могуць свае інтэнцыі дасылаць, і яны, напрыклад, просяць там асаблівым чынам, там молімся за нашага святара, дзень нараджэння, там гадавіна святарства. Вось. Гэта ўжо так больш індывідуальным такім плане, у індывідуальнай малітве. Я бачу, вы аб гэтым распавядаеце, і ажно так цёпла усміхаецеся, натхняе вас гэтая ініцыятыва, бачу. Не, канешне, таму што калі людзі моляцца і калі людзі разумеюць, што малітва гэта не проста адбыццё фармальнасцяў, а калі гэта сустрэча з Богам, сапраўдная сустрэча з Богам, і калі малітвы ёсць шмат, гэта не можа не радаваць святара. А якая яшчэ з вашых ініцыятываў такую ж пяшчоту у вас выклікае? Я спіс открываю вас. Ведаеце, канешне, вельмі складана, калі маеш шмат абавязкаў, усе свае заданні выконваць на 100%. Але стараюся, каб знайшоўся час для кожнай маёй працы, для кожнага маёго служэння і па максімуму там рэалізоўвацца. Ці гэта будзе праца у місіі як дырэктара, гэта новыя праекты, супрацоўніцтва з рознымі сацыяльнымі цэнтрамі, рэалізацыя сацыяльных праектаў, ці гэта будзе служэнне як прэс-сакратара у канферэнцыі біскупаў, адказваючы за увесь касцёл, заўсёды трэба быць на сувязі, заўсёды трэба быць у тэме тых пытанняў не толькі рэлігійных, але і палітычных часам падзей, якія адбываюцца ў краіне, каб даць каментар, таму што сёння людзі вельмі патрабуюць каментар, пачуць каментар касцёла. І гэта не толькі людзі веруючыя. Найчасцей людзі неверуючыя, яны больш, таму што людзі веруючыя больш-менш ведаюць пазіцыю касцёла. А вось людзям неверуючым вельмі важна, што кажа касцёл. Як духоўны інстытут, як інстытут, які мае сваю структуру, які, напрыклад, жыве асобна, не з'яўляецца часткаю дзяржаўных структур.
Вось, а як выступае як асобная структура, што ён кажа, таму што пазіцыя касцёла заўсёды больш аб'ектыўная, таму што яна заўсёды пераплецена з Божым правам, з Божым словам. Вось, і таму кожнае служэнне, якое выконваю, стараюся рабіць, каб яно сапраўды было плённым. Ведаю, што калісьці шмат гадоў таму вы таксама нейкае дачыненне мелі да радыё Марыя. Самае непасрэднае. Давайте яшчэ хвілінку аб гэтым. Цікава, што магло б быць з намі тады, калі ўсё распачалося? Я не ведаю. Гэта ж даўно было, так? Гэта было даўно, гадоў, не ведаю, 10 назад, калі першы раз прыехалі прадстаўнікі радыё Марыя з Італіі, і тады мітрапаліт даручыў мне займацца менавіта пытаннямі, даведвацца, што неабходна зрабіць. Што б магло быць тады? Можа, божа, ліцэнзіі былі бы шастотамі па ўсёй Беларусі. Гэта тая першая праблема, з якой мы сутыкнуліся ў тыя часы. Вось, была праца, вялі працу, можа, такую больш бумажную справы вырашалі, як гэта арганізаваць. І слава Богу, што арганізавалася ў вас, і ёсць так, як павінна быць сёння і зараз. За гэта хвала пану, таму што думаць, як бы магло бы быць, гэта сапраўды марнаваць час. Але ж гэта ўсё складана. Так. Вось, складана было і тады, ведаеце, я да гэтага і вяду, што гэта нерэальна. З намеснікам міністра, і размовы, і з мітрапалітам неаднойчы хадзілі, сустракаліся з ім. Вось, і таму я кажу, што тое, што мы сёння маем, гэта сапраўды вялікая Божая ласка, і гэта той яшчэ адзін вельмі важны рычажок у евангелізацыі. А яшчэ да тых, хто не ведае, шмат хто не ведае, калі паўставала радыё Марыя, былі ўсе гэтыя арганізацыйныя прыпоны, прабачце за слова, то ў нас быў такі столб бяспекі і такой надзеі і радасці. Гэта быў, дарэчы, вось наш сённяшні госць, ксёндз канонік Юрый Санько. Бо калі мы там усе тыя, хто ўдзельнічаў у гэтым праекце ўжо на наступным этапе, мы гублялі увогуле ўсякае натхненне, бо прычынаў для гэтага было шмат. Мы тады беглі да ксяндза Юрыя, плакалі яму там у камізэльку. І маё галоўнае заданне было не столькі дапамагчы, сколькі выслухаць і не пагасіць надзею. Так, а нас было шмат тых, хто там бегаў. У вашым сэрцы. Да гэтых камізэлькі, то бок там святары, тыя, хто ўдзельнічаў у гэтым, і звычайныя людзі, і мужчыны, і жанчыны, і ўсе мы беглі да ксяндза Юрыя, плакаліся да яго, і потым ішлі далей працаваць. Так што дзякую вам шчыра за тое, што мы здесь ўсё ж такі цяпер ёсць, што радыё працуе, што праект гэты, так, неяк развіўся. Развіваецца, дзякуй Богу. І, канешне, вельмі важная падтрымка не толькі святароў у гэтым праекце, падтрымка радыёслухачоў, для каго вы працуеце, таму і карыстаючыся гэтай магчымасцю, хацеў бы запрасіць не толькі малітоўна, але калі ёсць такая магчымасць, і можа сваімі ахвяраваннямі падтрымліваеце гэтую святую справу, таму што сапраўды, калі сустракаешся і слухаеш радыёэфіры, ты не бачыш усіх тых вагонаў, той працы, якая была зроблена, тых праблем, якія і зараз вырашаюцца, вось, але заўсёды натхняе мэта, заўсёды натхняе той рэзультат, які атрымоўваецца. І я думаю, што і вы служыце тут, на радыё Марыя, менавіта таму, што вы дакладна ведаеце і разумееце, які вялікі духоўны плён вы прыносіце для нашай бацькаўшчыны, для нашых вернікаў, для людзей неверуючых, якія трапляюць на вашую стужку, на вашыя праграмы. Гэта вельмі важна. І, канешне, і святароў хацелася б заахвоціць, каб актыўней удзельнічалі ў стварэнні перадач. І я спадзяюся, што буду часцей да вас заязджаць, каб дзяліцца той радасцю пазнання Бога,
той радасцю быцця з Богам, побач з Богам. Гэта вельмі важна. Дзякую шчыра, ксёндз Юрый, за добрую цудоўную раніцу, і мне она таксама была вельмі карысная, бо я сюды ехала з зусім такім разгубленым настроем, а цяпер ён у мяне ўзняўся. Я вельмі шчаслівая, дзякуй вам. Ну і апошняе пытанне напрыканцы такое з жыцейскага: кава ці гарбата? Каву я ўжо выпіў. П'ю адну ў дзень, таму гарбата. Усё мы аб ім даведаліся сёння. Дзякуй вам шчыра за тое, што былі з намі. Дзякуй вам шчыра за супольны дзень сённяшні і за тое, што давяраеце нашаму радыё, вашыя вушы, вашыя сэрцы, ваш час. Пахвалены Ісус Христос. Навекі вечныя, з Богам. Голас паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога.